Калі кажуць пра вялікую Украіну від Сяну до Дону, то там, канешне, неад'емным элементам мае быць і Кубань. Кубань? Так, Кубань. З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Сёння мы пагаворым пра украінскую Кубань, пра доўгую гісторыю гэтага рэгіёну, пра тое, адкуль там украінцы, калі менавіта там гучала спевуча мова і калі, пры якіх абставінах усё гэта знікла, а можа і не знікла. Урэшце, які ён? Кубанскі урок для Украіны і не толькі. Калі вы палічыце гэтае відэа цікавым, вартым увагі, то мы, як заўсёды, з нецярпеннем чакаем на вашу падабайку і падпіску на наш канал. Дзякуй! Кубань – рэгіён вельмі дынамічны, бо размяшчаўся на гандлёвых шляхах яшчэ з часоў бронзы. Грэкі пісалі пра тамтэйшы народ, які п'е кабылячае малако, кімерыйцаў. Гэта качэўнікі, вершнікі, а побач – міоты, земляробы і рыбакі. Важна адразу адзначыць, што ніякія межы з сучаснымі украінскімі стэпамі не існавалі. Гэта быў адзіны рэгіён гістарычна і археалагічна. Тыя ж скіфы хадзілі праз Кубань транзітам, цягалі тавар з Персіі назад. Тое ж самае і сарматы. А вось Баспорскае царства было паўнавартаснай дзяржавай. Гэта ж Крым, скажаце вы. Не толькі. Гэта адзіны арганізм, які ўключаў і землі Кубані таксама. Дарэчы, манеты Баспорскага царства знаходзяць і ў Беларусі, на Падняпроўі, то бок гандлёвыя сувязі былі даволі развітыя. А вось готаў Кубань не зацікавіла, у іх быў трошкі іншы вектар з поўначы на поўдзень па рэках. Гляньце, дарэчы, пра готаў у нас была асобная серыя. А далей былі гуны, авары, булгары, хазары, і ўсе яны выкарыстоўвалі старыя гандлёвыя маршруты, занадта яны былі выгодныя. І гэта быў ланцужок паміж усходам і захадам. Уявіце, што ад 3-го тысячагоддзя да нашай эры, амаль да 10-го стагоддзя нашай эры, тыя самыя шляхі, а Кубань складае адзін рэгіён з сённяшняй паўднёвай Украінай. Печанегаў і хазараў мы памятаем ужо з рускіх летапісаў. А таксама вы, напэўна, чулі пра Цьму-Таракань, такое казачнае месца, дзе цёмныя і розныя казуркі поўзаюць. Вось і не, бо Цьму-Таракань – гэта старое рускае княства з аднайменнай сталіцай, фактычна пераемнік колішняга Баспору кімерыйскага. Керчь з аднаго боку, Цьму-Таракань насупраць. І гэта надалей адзіны арганізм, адно што колішнія антычныя ўплывы змяніліся на візантыйскія. А далей час Залатой Арды. Насуперак міфам, ардынцам не былі патрэбныя тэрыторыі як такія. Ну і праўда, навошта, яны ж качэўнікі. А найперш ім трэба быў кантроль над гандлёвымі магісталямі. А тут, проста ідэальна. Стэпавыя шляхі, рэкі, парты. Акурат ардынцы выціскаюць полаўцаў і бяруць у свае рукі Прыазоўе ды Прычарнамор'е. Праўда, век Арды як цэльнай сістэмы быў не такі доўгі, атрымліваюцца розныя орды са сваімі ханамі, і тут таксама. І ўрэшце паўстае Крымскае ханства на мяжы 15 і 16 стагоддзяў. Але не толькі сам Крым. Кубань – гэта частка ханства, надалей адзіны рэгіён. І тут пачынаецца самае цікавае. Маскоўская дзяржава, якая ўжо падпарадкавала Казань і Астрахань, пакрысе прасоўваецца на поўдзень. Усё 18 стагоддзе ідзе гэты шалёны ціск на Украіну і Крымскае ханства, ажно да знішчэння апошняга. А ў нас быў асобны выпуск пра Крым. Гляньце. Усё гэта суправаджаецца генацыдам. Прычым не толькі татараў, але і, напрыклад, нагайцаў. Стэп жа не пусты. Імперыя, нібы гуляючы у такія салдацікі, вырашае засяліць наноў цэлы рэгіён. І пытанне – кім? Калі Расія зруйнавала Сеч, частка казакоў падалася ў турэцкія валоданні, за Дунай. Гэта была самая радыкальная і антырасійская публіка. А частка, так званыя казакі-чарнаморцы, на Кубань. У 1792 годзе першыя чоўны з казакамі прыбылі на месца. Ініцыятарам быў казачы кашавы Антон Галаваты, які дамовіўся пра ўсё ў Пецярбургу. Так, гэта ўжо не была колішняя воля ды стары ўклад жыцця. Але шмат для каго з казакоў гэта быў выхад, каб пазбегнуць
прыгону і ломкі на расійскі манер. Шанец застацца сабою. Цікава, што імперыя, якая любіла ўсё перамешваць, дакінула на Кубань таксама данскіх і волжскіх казакоў па лініі ад Азову да Каспія. Але захоўваўся падзел паміж украінскімі казакамі-чарнаморцамі і лінейным казачым войскам. Расіі ўсё гэта было выгадна, каб ужо ў наступным стагоддзі пачаць скарэнне Каўказу. У кожным разе, гэта быў пачатак сапраўднай украінскай каланізацыі найперш правабярэжжа ракі Кубані. Вялізная частка перасяленцаў былі украінцамі, але таксама былі яўрэі, цыгане, палякі. Ужо ў сярэдзіне 19 стагоддзя даследчыкі фіксавалі ў рэгіёне такі сабе суржык з украінскай, татарскай, турэцкай, адыгейскай і іншых моваў. Працэс украінскага засялення Кубані і Таўрыі быў амаль некантраляваны. Ехалі не толькі казакі, якія стараліся зберагаць курэнны строй, нават не жаніцца, каб не быць залежнымі ад дзяржавы, апранацца па-свойму. Ехалі таксама і сяляне. Яны беглі ад прыгону, ад рабства. У кожным разе украінамоўнае насельніцтва Кубані пад канец 19 стагоддзя складала амаль 1 мільён чалавек, то бок 62% агульнага насельніцтва. Немала, праўда? Імперыя заўжды з недаверам глядзела на чарнаморцаў, хоць нібыта ж верныя казакі, якія пагадзіліся служыць маскавітам. Ім насоўвалі расійскую вайсковую іерархію, форму. Урэшце ў 1860-х аб'ядналі з лінейнымі казакамі ў агульнае кубанскае казачае войска. Але гэта не стрымала ўкраінскі нацыянальны рух як такі. Тут ён ішоў таксама, як і на іншых украінскіх землях. Культурныя таварыствы, літаратура, тэатральныя пастановы, легальныя і нелегальныя гурткі. І ўрэшце партрэты Шаўчэнкі па хатах віселі тут таксама, як і дзе-небудзь на Палтаўшчыне. Дарэчы, чарнаморцы і лінейныя казакі, нягледзячы на штучнае аб'яднанне, так і не сталі адным цэлым. Калі імперыя пасыпалася, лінейныя казакі пайшлі да Дзянікіна, а чарнаморцы арыентаваліся на Кіеў ды гетмана Скарапацкага. Яшчэ ў 1917 годзе Кубанская Народная Рэспубліка аб'явіла пра прыяднанне да Ўкраіны на федэратыўных умовах. Тут была жорсткая барацьба з маскоўскімі камуністамі ажно да сярэдзіны 20-х. На жаль, як і ў Кіеве, яна скончылася паразай. Цікава, што ў канцы 1920-х украінскія нацыянал-камуністы, той самы Скрыпнік, ставілі пытанне пра прыяднанне земляў з большасцю украінскага насельніцтва да УССР. Закідывалі Кубань літаратурай, выставамі, настаўнікамі. У нас са Смаленскам была падобная гісторыя, і мы таксама рабілі пра гэта відос. Але сам рэгіён змяніўся да непазнавальнасці. Скажам, станіца магла мець у 1917 годзе 25 тысяч жыхароў, а праз 10 гадоў ужо 5 тысяч. Тэрор, раскулачванне, расказачванне, знішчэнне духавенства і цэркваў, калектывізацыя, а пасля яшчэ і голад, які забраў 500 000 жыхароў. А пазней ужо і ў савецкай Украіне сціхлі галасы тых, хто хацеў нечага там нацыянальнага. Іх проста расстралялі. Падзеі другой сусветнай і пасля гэта чарговая хваля вынішчэння на Кубані ўсяго і ўсіх, каму не падабалася савецкая ўлада. Дык што ж там магло застацца? А вы гляньце фільм 1949 году «Кубанскія казакі». Сталінскае кіно пра герояў працы з вясёлымі песнямі і такім нават троху жудасным аптымізмам. Кажуць, што Сталін пасля прагляду сказаў: «А вось і няблага ў нас ідуць справы з сельскай гаспадаркай». З ягоных вуст гучыць як нешта заўпакойнае. А так і сталася. Вычышчаны ад карэннага насельніцтва рэгіён засялілі выхадцамі з нечарназем'я, расійцамі. Гэта ўжо іншая культура, мова, звычаі. Усе гэтыя казачыя хоры з папахамі і газырямі выглядалі хутчэй як тролінг колішняга мінулага. Амаль 1 мільён украінцаў праз 100 год у 2010-м засталося, паводле перапісу, 85 тысяч чалавек. Канешне, нават сёння на Кубані застаюцца аскепкі ўкраінскай культуры, фальклору, людзі, якія гавораць па-старому, па-станічнаму. Але гэта хутчэй выключэнне.
Досвед Кубані паказвае, як хутка, як неймаверна хутка імперыя можа радыкальна змяніць нацыянальную, моўную, культурную мапу рэгіёна. А вы што думаеце на гэты конт? Кубань – гэта Украіна? Ці магчыма і ці трэба яе некалі вярнуць у родную гавань? Пішыце ў каментарах. А на сёння мы развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.